У сённяшнім аматарскім даследаванні пад рубрыкай «Відавочна неверагоднае» толькі адзін аб'ект, але затое які. Самы цікавы, самы загадкавы і самы любімы гарадзенцамі. Это Каложская ці Свята-Барысаглебская царква, дзейны праваслаўны храм. Каложскае плато і сама Каложа мае прыцягальную і такую магнетычную моц, а ў самой Каложы адчуваеш сябе як у іншым вымярэнні, як на іншай планеце знаходзішся. У сэрцы кожнага гарадзенца Каложа і таксама кожнага чалавека, хто калі-небудзь наведаў Каложу. Мэтай сённяшняга даследавання з'яўляецца высвятленне адказа на пытанні па старадаўняй гісторыі Каложы. Хто, калі і для чаго пабудаваў аб'ект, які мы зараз называем Каложа. Афіцыйная версія на пытанне «калі» адказвае 1100 там з нечым год. Можна пагадзіцца з этой версіяй, прыблізна тысячагоддзя нашай Каложы. На пытанне «хто» пабудаваў, афіцыйная версія адказвае, што існавала архітэктурная гарадзенская школа і майстры пабудавалі. Ну, тут шмат пытанняў. Ці існавала ўвогуле гэта архітэктурная школа, чаму яна так хутка знікла, якія это былі майстры, яны павінны быць адукаванымі, адкуль яны з'явіліся, каб пабудаваць такі складаны аб'ект. Ці мелі тэхнічныя сродкі. Ну, тысячагоддзя таму па гісторыі мы ведаем, што мелі людзі. Ганчарны круг, каменныя сякеры, там металічныя наканечнікі на стрелах мелі. Ну, але нават як уявім сабе, што была і школа, і былі майстры, і было тэхнічнае абсталяванне, і валуноў нацягалі ў падмурак шмат, то як яны пабудавалі саму царкву. Пабудаваная яна з цагліны, адмысловай плінфы, некалькі відаў, іх шмат відаў. Таксама больш чым 16 відаў маёлікавых плітак, которые для ўпрыгожвання выкарыстоўваліся. Вось яны якія прыгожыя. Таксама дах, падмурак, і калоны, і перакрыцці. Усё гэта вельмі складана. Для гэтага патрэбна вытворчасць, каб была, тым больш у такім аб'ёме. Па шматлікіх раскопках, якія тут адбываліся, нідзе не было нічога прыблізна знойдзена. Не намёка на печы там, ці на форму, якіх гліну абпальвалі. Нічого такого не было не знойдзена. Таму версія мала праўдападобная пра гарадзенскую архітэктурную школу. На пытанне для чаго афіцыйная версія нам кажа, што это хрысціянская царква. Ну, таксама ёсць сумнёвы, таму што тысячагоддзя таму хрысціянства толькі на нашых землях пачало уладкоўвацца, і як будавалі такі храм, то толькі ў паселішчы, каб было лёгка хадзіць на набажэнствы. А Каложа, як мы ведаем, пабудавана вельмі далёка ад паселішча, таму пытанне сумнёўнае. Далей ёсць цікавасці да самых сцен, яны падвойныя, і паміж імі ёсць праход, то есть маглі праходзіць людзі. Таксама вельмі цікавыя нішы ў самой Каложы. Для чаго яны? Зараз там стаяць іконы, але для чаго яны насамрэч былі? Вот это цікавостка. Ёсць такая фантастычная версія ўсё ж такі пра ДВЦ, што яны пабудавалі як тэхнічны будынак, выкарыстоўвалі гэта як вузел сувязі ці вузел нейкай перадачы энергіі. Як паглядзець зверху, то на сённяшні дзень можам уявіць сабе, што это як бы вышкі мабільнай сувязі. Таксама вельмі цікавыя галаснікі ў сценах, якія былі ўмураваныя. Афіцыйная версія нам кажа, што гэта для павелічэння гуку. Ну, гэта версія можа быць, але царква невялікая, і гука там і так дастаткова. Навошта яшчэ так ускладняць будынак? Хутчэй за ўсё, магчыма, выкарыстоўвалі як лякарню, таму што гукам мы ведаем, можам і забіць чалавека, можна і вылечыць, таму, магчыма, выкарыстоўвалі як лякарні. Адказаў на пытанні няма, не дапамаглі шматлікія даследаванні і раскопкі, якія тут праводзіліся. Праводзіліся аматары, нарабілі шмат шкоды, і таксама адмыслоўцы праводзілі даследаванні. Адна з апошніх такіх сур'ёзных даследаванняў фундавала Акадэмія навук СССР ў 1949 годзе пад кіраўніцтвам Вароніна. У адной з сваіх монографій «Древнее Гродно» ён піша: «Памятник дошел до нас в виде руин, поставив перед исследователями ряд неразрешимых до конца вопросов о своем первоначальном облике». Это значит, што няма дакладна звестак ніякіх, нават пацверджаных раскопкамі.
Но это ж было вельмі даўно. На сённяшні дзень чалавецтва ўжо вельмі дасягнула вельмі шмат дасягненняў зрабіла. І камп'ютарная апрацоўка, і іншыя сродкі мы можам выкарыстаць, каб нарэшце даведацца, хто, калі і для чаго пабудаваў каложу. Вынік можна падвесці на сённяшні дзень словамі нашай знакамітай градзенскай паэткі Дануты Янаўны Бичэлік. Вядома, паэт і соль зямлі. Каложа, камень і крыж, цуд гэты звыш, цуд гэты выдумаў Бог. Так чалавек бы не змог. У гародні яшчэ вельмі шмат аб'ектаў для даследавання. Таму, шаноўнае гаспадарства, да наступных сустрэч, да наступных даследаванняў і дзякуй за прагляд.